Гісторыя паўтараецца, але што гэтым разам хацелі забараніць нам ведаць, на шляху да якой памяці спрабавалі паставіць заслону з трэніраваных хлопцаў, і што прымусіла звычайным вераснёўскім днём выйсці на вуліцы Менска нечуваную за апошнія гады колькасць людзей. Кожны народ шануе памяць не толькі аб сваіх перамогах, але аб сваіх трагедыях. Палякі памятаюць і Грунвальд, і Лігніцу, шведы і Нарву, і Палтаву, у кожнага ёсць свой гонар і свой боль. Беларусам жа, якіх калечаная савецкая гісторыя прывучыла лічыць сябе вечна пабіванымі гаротнымі мужикамі, так бракуе духоўнага сілкавання для мацунку сваёй годнасці. А ганарыцца беларусам ёсць чым, на жаль, пакуль толькі з гісторыі даўно мінулых дзён. Больш як 900 гадоў прайшло з дня першых узгадкаў Оршы ў аповесці мінулых часоў, дзе распавядаецца пра тое, як трох братоў Яраславічаў падманам заманілі да сябе полацкага князя Усяслава пасля вядомай бітвы на Нямізе. Яны запрашалі яго да сябе, абяцаючы, што не наробяць яму шкоды. Усяслав же, надеявся целаванню креста, перееха в лодзі через Днепр. Так ужо сталася, што Ворша, якая ўпершыню была згадана ў гісторыі з нагоды чалавечай падступнасці і двурушніцтва, праз колькі гадоў увайшла ў гісторыю як старонка беларуская вайсковая славы. Менавіта тут, на гэтым старажытным замчышчы, стаялі 5 вялікіх вежаў, і менавіта адсюль слаўнае войска Кастуся Астроскага пачынала свой паход. Менавіта па гэтых слаўных дарогах у знак памяці і пашаны прайшлі цяпер праз 480 гадоў нашчадкі вялікіх ліцвінаў. Беларуская гісторыя мае шмат белых плямаў. Адной з іх была славутая сеча пад Воршай, што адбылася 8 верасня 1514 году паміж маскоўскім войскам і аб'яднанымі сіламі Вялікага княства Літоўскага і Польшчы. Пра гэты дзень, які прынес годную славу беларускай зброі, да нядаўняга часу ведалі толькі адзінкі. У 16 стагоддзі ў гонар вялікай перамогі ў вёсцы Крапіўна была пабудаваная драўляная царква. Пазней яе перарабілі на каменную, назвалі імем Александра Неўскага, потым Прачысцінскай, і надоўга забыліся, ў гонар чаго яна стваралася. 4 гады таму варшанцы адсюль на руках пранеслі на месца сечы крыж памяці. Ужо 4 гады стаіць ён на пагорку над ракой Крапівінкай. Яго далёка бачна з шашы, і рэдкае для сучаснасці з'явішча, у дачыненні да яго не адбылося ніводнага акту вандалізму. Дзякуючы яму шмат хто ў Воршы сёння ведае, дзе здабывалася беларуская слава. Ужо людзі навакол пачынаюць ведаць, што за зямля, на якой яны жывуць. А калі яны пачынаюць ведаць, гэта верне ім гістарычную памяць, вырасце новае пакаленне. І я не сумняваюся, што пройдзе не так шмат часу, і не будзе тут крапівы і батылля, і сюды будуць прыходзіць людзі як да месца нашай славы. А сёння мы робім першыя крокі. І гэта мы павінны ўсвядоміць. Першыя крокі адраджэння на зямлі Аршаншчыны па Крапіве. І вось мы ўрэшце тут, на Крапіўнінскім полі, якое прынесла славу беларуская зброі. Значэнне бітвы пад Воршай, перамогі пад Воршай цяжка пераацаніць. Быў абаронены суверэнітэт нашай айчыны. Ці думаў гетман Канстантын Астроскі, што ён упісаў адну з самых слаўных вайсковых старонак у гісторыю доўгага процістаяння Вільні і Масквы. І памяць пра гэтую сечу пранясуць пакаленне. У 1561 годзе Жыгімонт Аўгуст напіша Івану Жахліваму напярэдадні полацкай вайны: «Калі хочаш бітвы, ідзі за сваім войскам на Оршу, дзе князь Канстантын Астроскі даў вам сябе ведаць». Вось яно, поле гераічных учынкаў нашага рыцарства. Вось на гэтых пагорках і далінах змагаліся войскі Вялікага княства Літоўскага. Масковія ўжо з канца 15 стагоддзя вяла напады на княства. Яшчэ Іван III, абвясціўшы себя государем всей Русі, распачаў захопніцкія войны. Гэтая вайна ўжо цягнулася 3-й год. У жніўні 1514 году капітуляваў Смаленск. Вялікае войска маскоўскіх дваранаў і баяраў кінулася на Беларусь. Пад Воршай над ракой Крапіўнай сустрэліся два войскі, 80 000 маскоўцаў і амаль утрая менш беларускіх і польскіх ваяроў. А 9 гадзіне раніцы 8 верасня каталіцкія і праваслаўныя святары маліліся за перамогу. Пратрубілі сурмы і войскі рушылі адно на адно. Некалькі гадзінаў доўжылася сеча, атакі змяняліся контратакамі, і раптам беларусы атрымалі загад адступаць. Маскоўская конніца кінулася наўздагон, дабіць. А беларускія вершнікі, даскакаўшы да лесу, расступіліся, і маскоўцы апынуліся перад гарматамі. Гарматы змялі ўсе шэрагі, пасеяўшы нечуваную паніку. Гэта быў манеўр гетмана Канстанціна Астроскага, які за сваё жыццё правёў 63 сечы, выйграўшы амаль усе.
У гэтыя загінула каля 40 тысячаў маскоўскіх вояў, больш 5 тысячаў трапіла ў палон. У палоне правялі яны дзесяткі гадоў, бо вялікі князь маскоўскі Васіль III лишыў палонных все роўна што мёртвымі і адмовіўся ад сваіх ваяводаў. Летаписцы пяялі беларусам хвалу. Пригадайте словы пророка Исаии. За помножение зла людей и многие их неправды прольется кровь их, як вода великая. Хоробрые и гордые от мечу загинуть. Один ратный правдивый погонить неправдивых 100, а от 100 загинет 1000, и плоть их будет на ежу живелым и тушкам, и кости их на позор усялякой живели. Теперь тым пророцтвом узнагородил Бог князя Константина Ивановича, найвышэйшага гетмана літоўскага, што яго справаю і яго смелага сэрца і рукі сягненнем людзі маскоўскага ворага пабілі, і тых забітых плоці звяры і птушкі ядуць, па зямлі косці валочачы, а ўтопленых водамі рыбы клююць. Интересует история, меня интересует слава белорусского оружия. Я белорус, офицер белорусский, и не знаю о том, что у нас были такие полководцы, как Константин Островский. Не знал. А коли вы упершыню даведаліся пра О, упершыню, когда я доведался, а вот коли трошки начали говорить про белорусской мове. Когда она прорезалась, не у письменников, помимо письменников, вот тогда мы начали узнавать о том, что существует история. Сагановича почитали трошки, появились его брошюрки. Оказывается, у нас есть история, у нас своя история, да еще такая. Есть уговориться, да, не зря. Карціна Германа Ціхановіча «Бітва пад Воршай» была створана адмыслова да юбілейнай даты. Дагэтуль існавала толькі адна падобная карціна, напісаная ў 16 стагоддзі, праўдападобна ўдзельнікам тых падзеяў, бо надта ўжо дакладна была перададзеная рэальнасць. Што ж, сучаснаму мастаку таксама не цяжка пісаць батальныя сцэны з натуры. Да аднае і тае ж гісторыі мы пракладаем сабе сёння шлях кулаком і малітваю. Милосердный Боже, у Табе померлые верники знаходят отпочинок. Окажи милосердность Твоим померлым слугам, которые в Тебе верили, в Тебе покладали надежду. Означала оборону межаў Беларусі, оборону беларускай зямлі, і яна дала магчымасць спыніць агрэсію з усходу і не даць маскоўскім войскам пранікнуць далёка на тэрыторыі Беларусі. Дарэчы, гэтая падзея лічылася і вайшла ў энцыклапедыі ваенныя і лічылася сапраўдным прыкладам вайсковага майстэрства князя Астрожскага. Таму мы і святкуем яе. Я лічу, што гэта дата павінна быць датай наших узброеных сил, не 23 лютага, міфічная дата, прычым да Беларусі не маючая, а не мае аніякага дачынення. А менавіта гэта дата, бо тут 30 тысяч чалавек разгромілі удвая з паловы ці ў 3 разы большую армію ворага. Уся Еўропа загаварыла пра гэтую бітву, бо ў першай палове 16 стагоддзя такіх бітваў не было. Таму яна ўвайшла ў гісторыю не толькі нашу вайсковую, але і гісторыю вайсковасці агульнай. Спадар Крыцкевіч, вы доўга вывучалі шмат гэтую якраз бітву пад Воршай. Што, мы стаім акурат на гэтым самым месцы, дзе адбывалася сеча? Мы стаім акурат на тым месцы, дзе збіраліся нашы войскі. Бо сеча была туды крыху далей, вось там на пагорках, а адсюль пачыналася контратака і разгром варожага войска. Вось тут дзесьці стаяў князь Астровскі. А і таксама гарматы, на якія ён навёў маскоўскую конніцу, за таго яе разгромілі. Значит, мы з вами зараз на гетманскім месцы стаім.
Цяпер на гетманскім месцы стаяць іншыя героі. Яшчэ летась пачалося агрэсіўнае непрыняцце свята 8 верасня. Мінулае кіраўніцтва жахала нас, што яшчэ адное такое святкаванне і Расія перакрые Беларусі газаправод. Урад заклікаў не даць выкарыстаць гэтую дату для абвастрэння адносінаў з Расіяй. Сённяшнія ўлады, праўда, неяк абмовіліся, што дзяржаўнасць немагчымая без павагі да гістарычнага мінулага краіны, якому належыць імя і Канстанціна Астрозскага. Аднак абмовіліся, відаць, выпадкова, бо Менск 8 верасня быў сведкам іншага. И мы это решение можем показать. 24 жніўня Менскі гарвыканкам дазволіў імпрэзу ў Менску 6 і святочныя мерапрыемствы. А 6 верасня гэтую ж сваю дазволу адмяніў. Не кажучы ўжо пра саму незаконнасць адмены за 5 дзён да пачатку імпрэзы, 6 гэтае ўсё ж такі адбылося. І святкаванне цяпер адбылося. Я имею право пройти по улице. Еще не имею. Мы выстраиваемся. Запомните, что мы стоим на своей земле. Разумели? И никого не треба бояться. Правильно. Калі ласка, шановная милиция, мы вас просим не робить конфликту. Зараз будем наступать. Шаг назад, говорит. Шаг назад. Яшчэ летась Менскі гарвыканкам паступіў дакладна гэтак жа, спачатку дазволіўшы 6 на 8 верасня і пазней адмяніўшы сваё ж рашэнне. Тады газеты пісалі, чыноўнікі не зрабілі урокаў з недалёкага мінулага і паўтараюць ранейшыя памылкі, міжволі спрыяючы стварэнню праблемы там, дзе яе па вялікаму рахунку не існуе. Сёлета гарвыканкам да ўсяго яшчэ і сам парушыў закон, забараніўшы 6 са сваёй ініцыятывы ці з чыёйсьці падачы менш як за 5 дзён да імпрэзы. Што можа пазбавіць нашу номенклатуру адміністратыўна-забарончага свербу? Можа, гэткімі правакацыямі ствараецца запасны варыянт ворага з дэмакратычных і нацыянальных рухаў? Летась чыноўную гістэрыю вакол дня беларускай вайсковай славы журналісты спрабавалі ўлагодзіць. Прыжывецца, маўляў, свята 8 верасня ў народзе, прымуць яго людзі, тады ніякія адміністратыўныя забароны не прымусяць яго загінуць. І людзі святкуюць сёння насуперак уладам, і акцыі кучкі нацыянал-экстрэмістам гэта ўжо не назаве нават той, хто б і хацеў. На Беларуси зараз можно говорить, что подручники в макулатуру и ставить перед сценой милицию. Вы бачите сами, что это можно. Зараз можно на Беларуси выгонять журналистов, звольнять с работы, якие бы то ни было подставы. А ці не ёсць падстава задумацца ўладам, чаму юбілейныя ўводкі нейкае там сярэднявечныя сечы паклікалі на вуліцы такую колькасць людзей? І ці няма лягічнай узаемасувязі ў тым, што беларусы, шакаваныя ў апошніх тэлеінтэрв'ю свайго прэзідэнта той беспардоннасці, з якой ім зноў накідаюць апрыкры імідж малодшага брата, выйшлі адзначаць менавіта той дзень, які гісторыя падае як абарону суверэнітэту Беларусі ад усходу. І людзі выйшлі, каб даць зразумець тое, пра што не мусіць забывацца ні ўсенародна абраны прэзідэнт Беларусі, ні тыя, каму хацелася б бачыць нас краінаю агуркоў. З гэтымі словамі беларускі народ ужо не проста праходзіць па вуліцах сваёй сталіцы. Гэтыя словы ён упісаў у гісторыю.